Росше небо на твоих долонях, каб же узняться, ды патолі той глынуть, каб пазбыцца вераду бяссоння і хлапчанём у іхнай засені заснуць. Аднак да іх ці мала кіляметраў скрозь самоту і паўночны сум, непадобнае да іншых лета і вакзалаў шматгалосы тлум. А пакуль мне толькі застаецца трываць часу і адлегласці на зло, верачы, што неба яшчэ праліецца, каб напаіць мяне у тваю далонь.